калі потыхаў на яе свежы ветрык. А як яна не бачыла іншага свету і жыцця, дык не наракала на сваё сірочае існаванне. Яна няясна пачувала волю прастор сонца і, стоячы тут, сярод гэтых дрэў, як чужаніца, ні з кім не гаварыла пра свае думкі і лятункі. Адна толькі уцеха падтрымлівала яе. Ночы, калі заціхалі птушкі і пераставалі звінець мошкі, і адны толькі зоркі свяціліся ў небе, ды месяц сумным вокам аглядаў зямлю, дзесьці гарэў агонь, бледны, неразгаданы і прыемны, і блішчаў той агонь з-пад нізу, з нейкіх невядомых абшараў зямлі.